Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Сёння, 29 траўня, прайшло адмысловае пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі. Вот у мяне перад вачыма ёсць повестка дня, што разглядалі. І другім пунктам разглядалася прапановы, распрацаваныя прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных партый па змене выбарчага заканадаўства. Ці, калі вот сказаць дакладна, гэта па, як там правильно гучала, па удасканальванню працэсу правапрымянальнай практыцы. Тым не менш, вот з чым гэта ўсё скончылася, як будзе правапрымяняцца практыка падчас выбарчых кампаній, мы паговорым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта прадстаўнікі кампаніі назірання за выбарамі права выбару Вольга Кавалькова і Алексей Сигаев. Добрый день, шановное господарство. Але можна я вот пачну самага важнага і надзённага пытання. Вот я паглядзеў повестку дня, і там пятым пунктам разглядалася пытанне аб адпачынку старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідзіі Михайловны Ярмошынай. Отпустили Ярмошину в адпачынак. Отпустили единоголосно, отпустили. Будет адпачываць 21 день, яшчэ да выбару, пакуль не будзе кампаніі. Лідзія Михайловна запыталася у іншых сябраў камісіі перед галасаваннем: ну что, ці готовы вы замахнуться на святое и не отпустить меня адпачынак? Конечно, не. Все люди, все отпочивают. И тут же Ковалькова подняла руку и сказала: я готова не отпустить никуда Лидию Михайловну. Не, все же люди, во всех есть адпачынак, працоўны там. Добра. Все ж таки прапановы ваши по удасканальванні. Давайте, мы з вами уже сустракаліся 10 месяц тому, абмяркоўвалі гэтыя ваши прапановы, які на той момант нашага эфіру вы толькі накіравалі ў цэнтр выбаркам і ў адміністрацыю прэзідэнта, але давайте нагадаем і паўторым крыху самае асноўнае. Алексей, якія былі асноўныя ваши прапановы? Ну, давайте просто, что мы кажем, мы не вядзем размову про тое, что мы збіраемся змяняць выбарчае заканадаўства, бо гэта немагчыма, і мы прапаноўвалі усяго-навсяго 3 пункта. Гэта першы пункт, каб назіральнікі маглі праводзіць фота-відэафіксацыю таго, што адбываецца на выбарчым участку. Другі пункт, гэта правіла падліку галасоў, каб кожны бюлетэнь бачыў кожны сябра камісіі, кожны назіральнік, ну і кожны чалавек, хто знаходіцца на выбарчым участку. І трэцяе нашае пытанне было, каб палітычныя партыі, якія прадстаўнікі палітычных партый, якіх прапануюцца ў склад падліковых камісій, мелі нейкі прыярытэт перад іншымі жадаючымі ў склад камісіі. Гэта былі нашы прапановы. Вось такія прапановы былі ўнесены. Скажите, чисто арганізацыйнае такое таксама пытанне. Наколькі я ведаю, кампанія назірання за выбарамі права выбару, яна афіцыйна не зарэгістраваная. Вольга Кавалькова, якая прадстаўляе аргкамітэт па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя, таксама не зарэгістраваная. Вось прыходзяць прапановы ад незарэгістраванай арганізацыі, людзей, якія незарэгістравана недзе там працуюць. Увогуле, ці былі падставы у ЦВК, каб разглядаць вашыя прапановы? Ці маглі яны сказаць увогуле, што а хто вы такія, чаго вы тут лезеце са сваімі прапановамі? Ну, глядзіце, адзінае, што там якая арганізацыя не зарэгістравана на паперы, але нас усе ведаюць. Тым больш Алексей Сигаев з'яўляецца намеснікам, першым намеснікам старшыні сацыял-дэмакратычнай партыі. Я з'яўляюся адным з лідараў і таксама кандыдатам на апошніх усіх кампаніях, якія былі, і юрыстам, і грамадзянінам у першую чаргу Беларусі, бо свае прапановы можа прапанаваць любы грамадзянін Беларусі. Адзінае, наколькі па фармату яны будуць разгледжаны ў такім фармаце, як это сёння адбылося, нас запрасілі, гэта ўжо права выбарчай камісіі запрасіць ці не запрасіць тых, хто гэтыя прапановы ўносіць. Але паколькі і сама кампанія права выбару досыць
свядома, яна аб'ядноўвае амаль усе палітычныя дэмакратычныя суб'екты Беларусі, то зразумела, што Лідзія Міхайлаўна пра яе ведае і астатнія таксама. Таму тут не пытанне рэгістрацыі, тут пытанне ўплыву гэтай кампаніі на міжнародную палітыку, таму што нашы назіральнікі, нашы тыя справаздачы, які мы рыхтуем і для Беларусі, і для тых нашых калег, які таксама назіраюць на выбарах з-за мяжы. Ну і вось такім чынам не толькі да разгляду Цэнтральная выбарчая камісія прыняла вашыя прапановы, але і запрасіла вас на пасяджэнні, на якіх іменно разглядалася. Але ўсё ж такі, як адбываўся працэс? Ці было так, вот, да прыкладу, сказана, што а вот зараз давайте разгледзім прапановы, якія прыйшлі, вот, якія прадставіць нам Кавалькова і Сігаев, калі ласка, давайте, і вось устае, да прыкладу, Алексей Сігаев і кажа, пункт першы, такі-то, такі-то, і тлумачыць, вот, чаму трэба яго прыняць і гэтак далей. Ці як это выглядала? Ну, па-першае, Ярмошына адразу сказала, што ніякіх галасаваннях па нашых прапановах не будзе, бо гэта ўсяго наша заява, нашае бачанне, і камісія не павінна галасаваць за яго. Вось. Ну, а далей, да, насамрэч было, выступіла Вольга, выступіў я, сябры камісіі задалі пытанні крыху, і пасля выступіла два эксперта, якія прапрацоўвалі нашыя прапановы. Гэта Кацуба Светлана і Патов. То бок, і калі мы спрабавалі там нейкія вось такія, ну, рэчы, якія можна спрачацца, і трэба спрачацца, што, блин, яны натуральна не могуць быць успрыняты маім, у прыватнасці, розумам, пытанні задаваць нельга. Мы не ў судзе, прэнняў няма, таму вы высказались, і, калі ласка, зараз толькі сябры камісіі вядуць размову. Такім чынам вы разлічвалі, што можна будзе падыскутаваць, давесці, там, можа быць, пераканаць людзей, давесці сваю правату, але так вот вы выступілі, вам адказалі, і да пабачэння, кажу. Так выглядала? Выглядала, ну, конечно, тут далі выступіць, можна было падчас сваёй прамовы распавесці, што мы прапануем, як мы гэта абгрунтоўваем, і чаму мы лічым, што гэтыя менавіта прапановы павінны быць унесены ў метадычныя рэкамендацыі, пра які сёння менавіта ішла размова. І ўжо сябры камісіі мелі магчымасць нам задаць свае пытанні, калі яны ў іх былі, яны былі. Таму наша задача была данесці нашу думку. Не так часта у дэмакратычнай супольнасці ёсць магчымасць сустракацца перад усёй цэнтральнай выбарчай камісіі, казаць пра тыя асноўныя парушэнні і што трэба з імі рабіць, каб выборы былі і дэмакратычнымі, больш адкрытымі, і каб давер у людзей да іх быў. І на мой погляд, вось асноўнае, што трэба зрабіць, там мы сёння казалі пра тое, што сапраўды да тых выбараў, які адбудуцца вось у лістападзе, немагчыма ўнесці змены ў выбарчы кодекс, бо няма часу, каб іх прымяніць уже на выбарах, але мы можам даць тлумачэнне таму выбарчаму заканадаўству і яго у гэтых метадычных рэкамендацыях абазначыць. І асноўнае, важнае, гэта сам працэс падліку галасоў, як ён павінен адбывацца. Мы зараз ведаем, як адбываецца працэс падліку галасоў. Гэта спіны сябраў камісіі, можа быць, крыху бліжэй вам дадуць падысці, але зразумела, што вы не ўбачыце кожны бюлетень, не ўбачыце, за каго прагаласаваў. Нават не то, што назіральнікі не ўбачаць, нават самі сябры камісіі іншыя, акрамя там старшыні камісіі, там 2-3 чалавека будуць ведаць дакладна, за каго прагаласавалі выбарцы, астатнія просто там будуць дэкаратыўную функцыю выконваць. Таму вось асноўнае, на мой погляд, пра што мы сёння размаўлялі, і на што я, напрыклад, не атрымала дастатковай аргументацыі, чаму у метадычнай рэкамендацыі мы не можам унесці фармулёўку, што кожны бюлетень паказваецца кожнаму сябру камісіі, кожнаму назіральніку, іншым людзям, які могуць прысутнічаць на участку, і кладзецца ў стос з таблічкай з назвай кандыдата. Вось такі парадак мы прапаноўвалі. Чакайце, так вот же ж Алексей сказаў, што выступілі пасля вашай прамовы прадстаўнікі Цэнтра выбаркама і далі адказ на вашыя прапановы. А вы кажаце, што вот на гэтую прапанову адказу так і не атрымалі. Так. Ну, некалі там гады два таму Ярмошына ў інтэрв'ю Еўрарады дала адказ свой. Яна сказала, вы ж ведаеце, колькі гэта тады часу зойме. Што ж там, начаваць будуць сябры камісіі? Што, адказу зараз ніякага ўсё ж такі не пачулі, нават такога? Мы пачулі адказ, што гэта нельга ўносіць, але калі, напрыклад, па першаму і па
там трэцяму пункту яны неяк аргументавалі, то тут яны сказалі, гэта как это пашырае, ну как бы гэта пашырае парадак, там які замацаваны ў выбарчым кодексе, але слухайце, там няма такога, што яны не могуць дэманстраваць. Там напісана ў артыкуле 13, што выбары адкрыты і галосны, і артыкул 55, які прадугледжвае парадак, па якім яны падлічваюць гэтыя галасы. Але, на мой погляд, юрыдычна, калі ў метадычных рэкамендацыях гэта прадугледзіць, гэта ніяк не супярэчыць дзейснаму заканадаўству і паўнамоцтвам ЦВК там па тлумачэнню вось выбарчага заканадаўства. У выбарчым кодексе распісана працэдура падліку галасоў. Там напісана, што... Там паслядоўнасць распісана. Там напісана, што становяцца ўсе сябры камісіі адначасова вакол стола, спіной да назіральнікаў і падлічваюць, не паказваючы нікому. Не, гэтага няма там. Таму вось на гэты адказ мы нават потым яшчэ пасля паседжання ЦВК з Патавым доўга размаўлялі, бо на гэты пытанне у яго таксама не было такога, вось, на мой погляд, юрыдычна аргументаванага адказу. Тым больш, што, напрыклад, в метадычную рэкамендацыю несці схему, як будуць суадносіцца назіральнікі і сябры камісіі вакол стола, яны ўнеслі. Яны не палічылі, што гэта пашырэнне паўнамоцтваў да выбарчага кодекса. А вось тут просто дадаць там у метадычнай рэкамендацыі, што паказваецца бюлетэнь кожнаму, яны лічаць, што гэта немагчыма. А немагчыма гэта не таму, што гэта заканадаўча нельга зрабіць, а таму, што яны проста не хочуць гэта рабіць. Бо што? Адразу будзе бачна, хто за каго прагаласаваў, хто перамог. А каму гэта трэба? Нікому. І гэта сведчыць аб тым, што выбары адбудуцца па зразумелым і вядомым нам сцэнары, што ніхто нічога не пабачыць, і яны не будуць прызнаныя зноў, бо я не бачу пасля сённяшняга паседжання рэальных крокаў для таго, каб дэмакратызаваць працэс выбараў Беларусі з боку ЦВК. Ну вось на другі пункт, самы галоўны, як, в прынцыпе, усе лічаць, адказу уцямнага так і не атрымалі, але вот, скажем, першы пункт, відэаназіранне, відэафіксацыя, на яго што-небудзь уцямнае пачулі ў адказ? Ну, на яго, што зараз прапрацоўваецца нейкі закон па інфармацыйнай... Па дадзеных персанальных, і, адпаведна, ён гэтыя прапановы, якія мы уносім, яны будуць яму супярэчыць. І, як сказаў зноўку гэты таварыш Патаў, што ён глядзіць у будучыню. І ну, я не ведаю, то бок іншых пытанняў, што чаму нельга здымаць, то не атрымаць. Ну, мы нармальных адказаў не атрымалі. То бок вось толькі гэты закон. На што, кстати, Ермошына сказала вельмі такую цікавую рэч, паставіла пытанне, а ў гэтым новым законе ці будзе прадугледжана там права, каб не здымалі маю маёмасць? Бо, кажа, журналісты ж паздымалі ўсе мае катэджы, ну, не ўсе мае, а паздымалі катэджы там і распаўсюдзілі у сродках масавай інфармацыі, а гэта ж маё жыццё. Вось, таму толькі, як кажуць, будучым законам яны патлумачылі тым, што здымкі будуць не дазволены. Далі, конечно, сказалі, што выдзеляць нейкі куточак, каб назіральнік меў права рабіць фотаздымкі з дазволу старшыні камісіі. У куточку? У куточку. То есть там селфі можна ўціхара зрабіць сабе. Ну, на што з Патавым мы таксама спрачаліся, кажу, слухайце, ну вось назіральнік становіцца сведкай парушэння выбарчага заканадаўства. Ён павінен, на ваш погляд, падысці да старшыні камісіі і сказаць, слухайце, можна я сфотаграфую, як вы выкідваеце бюлетэні? Куда? Ну, это выглядае смешна, але яны сур'ёзна лічаць, што вось как бы мы тыя прапановы, які ўносім, мы ўносім для таго, каб сфотаграфаваць агулам залю, якой людзі галасуюць. Але вось тыя змены, які мы прапануем, как бы дадаць у метадычнай рэкамендацыі, яны для таго, каб гэты працэс быў больш адкрыты, і людзі фіксавалі, і ў назіральнікаў былі доказы фальсіфікацыі. Бо, напрыклад, Лідзія Міхайлаўна, калі была в Украіне, прыехала, кажа, што вось ведаеце, у іх так скаргі без доказаў не прымаюцца. Так мы хочам, каб нашы назіральнікі мелі магчымасць гэтыя доказы фіксаваць. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў мяне гасцях прадстаўнікі кампаніі назірання за выбарамі права выбару Вольга Кавалькова і Алексей Сігаев. Пра пасяджэнне сённяшняе ЦВК пагаворым пасля невялікай паўзы.
Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусов на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасимволов за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Пры мікрафоне Ганна Балахович, кароткі выпуск навінаў. На пасадзе ганаровага старшыні вышэйшага еўразійскага эканамічнага савета Нурсултан Назарбаев мог бы заняцца рэвізіяй усяго, што зроблена ў ЕАЭС. Такую прапанову на саміце Еўразійскага эканамічнага саюза агучыў Александр Лукашенко. Не трэба думаць, што гэта нейкі падарунак чалавеку, які ўчора быў прэзідэнтам Казахстана, а сёння пайшоў. Мы з яго яшчэ вельмі шмат можам выціснуць станоўчага для нашага саюза, дадаў кіраўнік Беларусі. Суд Фрунзенскага района Мінска адмовіўся аднаўляць Ігора Высоцкага на пасадзе галоўнага рэдактара Белгазеты. Таксама незадаволены пазоў Высоцкага пра выплату кампенсацыі за час вымушанага прагулу і кампенсацыю маральнай шкоды, які ён падаваў супраць ААТ Белгазета. Як паведамлялася раней, паміж галоўным рэдактарам выдання Ігорам Высоцкім і асноўным акцыянерам Кірылам Жываловічам узнік канфлікт. Абодва бакі прызначылі сваіх дырэктараў Белгазеты. Спрэчка скончылася звальненнем Высоцкага. Барысаўская міліцыя затрымала ўладальніка наркатычнай телеграм-крамы. У яго аўто пры Ператрусі было знойдзенае расфасаванае па поліэтыленавых пакетах псіхатропнае рэчыва. Агульная маса амаль 60 грам і 3 таблеткі экстазі. Акрамя таго, у аўтамабілі былі прыстасаванні для фасоўкі наркотыкаў. Закладкі зламыснік рабіў як у лесапарках, так і каля шматкватэрных жылых дамоў. Затрыманага ўзялі пад варту, на яго пачалі крымінальную справу. Раней ён ужо прыцягваўся да крымінальнай адказнасці за захоўванне наркотыкаў. 29 і 30 траўня ў беларускіх школах празвіняць апошнія званкі. Кіраўніцтва кожнай школы самастойна вызначае дату апошняга званка, сёння ці заўтра. Выключэннем стаў толькі Мінск. На 30 траўня прыпадае 20годдзе трагедыі на Нямізе. Таму ўсе лінейкі ў сталіцы пройдуць сёння. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы euraradeo.fm. Еўрарадыё.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з прадстаўнікамі кампаніі назірання за выбарамі права выбару Вольгай Кавальковай і Алексеем Сігаевым мы абмяркоўваем, як прайшло сённяшняе пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі, на якім сярод іншага абмяркоўваліся і прапановы, якія прэзентавалі Вольга і Алексей, прапановы па удасканаленню правапрымяняльнай практыкі на выбарах. Такім чынам мы маем 3 прапановы, на 2 з іх. Гэта першая, ці другая яна была па ліку, але першая па значнасці, як будуць лічыцца галасы, паказваць бюлетэні ці не. Уцямнага адказу, чаму так нельга рабіць, не атрымалі. Па другой прапанове, каб была фота-відэа фіксацыя дазволеная падчас галасавання, падліку і гэтак далей, атрымалі адказ, што цалкам усё фіксаваць, фатаграфаваць нельга, толькі з дазволу старшыні камісіі. У яго трэба спытацца дазволу, ці можна, зараз адбываецца парушэнне выбарчага заканадаўства, я яго тут зараз зафіксую. І будзе такі закуточак нейкі на кожным выбарчым участку, дзе можна будзе рабіць фота. А гэта як будзе выглядаць, скажем, тут закуточак такі, і я павінен там неяк стаць у яго, адвярнуўшыся, так ціхара нешта там сфоткаць сябе там, ці што там, ці адтуль можна фатаграфаваць нешта там, што ўдалечыні робіцца, як вам патлумачылі, што азначае фотазакуток.
Не, ну будет, напевно, написано место для селфи. И как бы и там все, кто хочет, могут подойти и заселфиться на фоне выборчей комиссии. Ну, как бы это же выглядает реально смешно, потому что мы повинны и хочем фиксовать процесс подліку ці порушень. Нам не треба там фотографію, як чоловік голосує. Не для гэтага гэта ўсё. А нам тут пытаюцца навязаць і сказаць, што вось вы станьце, сфоткайце, яшчэ папрасіце дазволу, а яшчэ тлумачачы гэта тым, што у кожнага чалавека ёсць права на абарону яго персанальных дадзеных. Но, сябры, ва ўсім свеце ёсць відэафіксацыя. Відэафіксацыя адбываецца на вуліцах таксама. Вось я іду па вуліцы, мне таксама нейкія камеры каля КДБ фіксуюць. Асабліва каля КДБ. Каля КДБ фіксуюць. Ну, как бы, дзе вось я абаронена ад абароны сваіх персанальных дадзеных і на прыватнае жыццё. Таму, как бы, тут усе вось гэтыя іх, ну, тлумачэнні, нават, дзе яны хочуць неяк юрыдычна гэта ўсё абгрунтаваць. Для мяне гэта не абгрунтаванне, бо я лічу, што выбарчы ўчастак, людзі, якія з'яўляюцца сябрамі камісіі, яны публічныя асобы, яны ўжо ведаюць, што яны ажыццяўляюць працэс выбараў, і тут пытанне да таго, можна мне сфотаграфаваць сябра камісіі, не павінна стаяць, бо гэты чалавек у гэты момант выконвае свае абавязкі. Гэта грамадскае месца, дзе выконваюцца нейкія ну, абавязкі, скажем так, як супермаркет. Ты заходзіш, там ўсё ў відэафіксацыі ў цябе. Чым адрозніваецца? Нічым, так вось мы таму сёння, акрамя усмешкі, у мяне сёння ўсё паседжанне нічога не выклікала. Добра. Все, конечно, вельмі важныя пункты. Трэці пункт, вашая прапанова, таксама адзін з самых галоўных, гэта як будуць фармавацца выбарчыя камісіі. Ваша прапанова, вот як вы бачыце гэта фармаванне выбарчых камісій, Алексей? Ну, вы ведаеце, просто палітычных партый у Беларусі не так шмат. Іх усяго 15. З іх актыўных, якія вылучаюць там 7-8 партый. Ну, адпаведна, мы, калі сидзелі гэтыя прапановы свае рабілі, то была такая думка, што тыя, хто вылучаюцца ад палітычных партый, яны мелі прыярытэт пры ўключэнні. Таму што яшчэ раз кажу, я сёння гэта на камісіі распавядаў, што гэта рэкамендацыя, і зразумела, што мясцовыя органы ўлады, яны гэтыя рэкамендацыі могуць не выконваць. І я прывёў прыклад там 16-й год, калі я вылучаўся ў гарадскую камісію, кажу, што ведаю заканадаўства актыўны і маю вопыт і ўсё такое, але для працы ў камісіі я не гаджуся. Вось. І тут была ў нас проста прапанова, каб ЦК парэкамендавала для ўключэння партый, прадстаўнікоў партый у першую чаргу. Ну, я ведаю, што раней быў самы галоўны аргумент, вот таксама ён не адзін раз агучваўся Лідзіяй Міхайлаўнай Ярмошынай у размове з Еўрарады. Ён гучыць так: у гэтых людзей няма вопыту. Як яны будуць там працаваць на такой адказнай пасадзе сябры выбарчай участковай камісіі і не маючы вопыта. Зараз вот які аргумент прагучаў? Ну, тут пытанне про аргументы, гэта была цікавая дыскусія, дарэчы, можа быць самая доўгая з усіх вось пра фармаванне менавіта выбарчых камісій, таму што вось Алексей распавядаў пра тое, як вось ён з досведам, ведаючы заканадаўства, не быў уключаны ў камісію, на што ЦВК сказала, што ну, трэба ж даваць магчымасці людзям, якія без досведу, паспрабаваць сябе ў гэтым нелёгкім, в гэтай нелёгкай працы. А ўжо, значит, без досведу можна. Да, лібералізацыя. Глядзіце, тут кожны раз я кажу, на што я сказала, што так не в ущерб тым людзям, які маюць досвед. А калі у вас 10 чалавек сябраў камісіі, і у вас 10 чалавек падаюць заявы на ўключэнне, то зразумела, што вы ўключаеце ўсіх. А калі у вас 10 сябраў, а 20 заявак, то тут павінна быць рэйтынгава і людзі з досведам, з веданнем заканадаўства. Досвед не досвед, але тут я не думаю, што у досведзе справа, калі мы кажам пра тое, што менавіта там пад подпіс выдаваць бюлетэні. Калі чалавек ведае выбарчае заканадаўства, ён для мяне больш моцны кандыдат на ўключэнне в участковую камісію. І мы ведаем, што і Алексей сёння прыводзіў статыстыку, як уключаюць, і наша галоўнае асноўнае пытанне, што не так шмат сябраў дэмакратычнай супольнасці падае заяўкі в уключэнне участковай камісіі ў параўнанні з праўладнымі арганізацыямі. Але калі мы паглядзім, колькі ў адсотках іх уключаюць, это 0,
там колькі адсоткаў, то есть то бок не ўключаюць нікога, не таму што яны недасведчаныя, а такія эксперты там і з аб'яднанай грамадзянскай партыі, якія ўключаліся, падавалі свае заяўкі, не былі ўключаны, а таму што яны проста прадстаўляюць іншае меркаванне. І вось гэта палітычная воля, гэта не зусім пра якасці, на жаль. Так вы ж тады вот потрапіце ў выбарчую камісію, будете перашкаджаць працы камісіі. Мы перашкаджаць не будзем. Мы будзем праводзіць выбары адкрыта і галосна, па заканадаўству, калі патрапім. А такія людзі там не патрэбны, таму нас і не ўключаюць. Ну, то есть, вот з якімі высновамі вы выйшлі з гэтага пасяджэння? Ну, слухайте, я яшчэ адтуль, як выйшаў, не адышоў, бо ўсё гэта выглядала як цырк. Вольга кажа, што я ўжо звыклася да такога, што ўжо акрамя усмешкі нічога не ўзнікае. Ну, я, на жаль, думаў, што будзе ўсё ж такі нешта больш натуральнае, нейкае абмеркаванне, там дадуць на іх довады даць свае контрдовады, но, на жаль, ужо ўсё было гатова да паседжання. На жаль, нас з тым, што яны на гэтым паседжанні будуць разглядаць, не азнаёмілі. То есть тая самая метадычка, яна ж ужо разглядалася наступным пытаннем пасля нас. Яна ўжо была гатова. То бок, і для чаго было вось гэты цырк рабіць на паседжанні, незразумела. Паказаць, што дэманстрацыя адкрытасці. Ну, паказалі. Ну, так а яно ж усё было гатова да гэтага. Тебе нават на СТВ, можа быць, пакажуць сёння, пакажуць, што дэмакратычную супольнасць дапускаюць да абмеркавання. Але, на мой погляд, вось што казаць пра тое, навошта мы ўвогуле гэта ўсё робім, чаму мы ходзім, калі мы ведаем, што нічога не адбудзецца. Бо калі мы не ходзім, то, на мой погляд, я упэўнена ў тым, што это такое, хто-то там, яны без нас і так прымаюць. Але мы прыходзім, даводзім сваё меркаванне, мы грукаемся да іх і потым кажам, што мы прыходзілі, мы прапаноўвалі. Гэта не мы вам не прапаноўвалі, гэта вы не ўключылі, гэта вы не хочаце, каб выбары ў Беларусі былі адкрытымі і галоснымі. Але, канешне, што хочацца змяніць, і ўвогуле гэта тычыцца абсалютна ўсіх сістэм дзяржаўных, што там палаты прадстаўнікоў, што вось гэтых паседжанняў. Гэта ўсё такое дэкаратыўнае, мэблевае, такое ўсе вот селі, подняли руку, проголосовали, хочется люди, расслабьтесь крыху. Как бы вот просто, нават, у вас есть питание, может быть, нават и задать их не могут, наступный раз зададим, какие питания тут вот проголосуем, сидим и лепш за гадзінку асноўныя пытанні разгледзім. І калі эксперт, вось адна з экспертак, гэта было, дарэчы, вельмі цікава сёння, яна там кажа, што вось гэта, я лічу, што нельга ўносіць, вось давайте шыльды кандыдаты з прозвішчамі кандыдатамі ўсё ж такі будзем ставіць, да, падчас падліку галасоў. Раней гэта было на меркаванні там камісіі самой, хоча не хоча, зараз давайте паўсюль, каб было гэта. І кажа, метадычка, я нават сабе запісала, то, што яна адзначила навізну і дызайн метадычных рэкамендацый. Ну, то бок не напаўненне, а навізну і дызайн. Бачыцца, мяняецца ў лепшы бок выбару ў Беларусі. Ну, навізна і дызайн. Всё. Пра што мы кажам? А напаўненне адно і тое ж. Галоўнае, каб прыгожа было. Ну, будзе прыгожа. Кандыдаты будуць прыгожыя. Да, вот адзін з іх, будучы кандыдат, вот у нас тут сядзіць. Я да эфіру падслухаў размову прыватную Алексея і Вольгі наконт таго, ці не звярнуцца ім у суд па выніках сённяшняга разгляду на пасяджэнні цэнтра выбаркама прапаноў, якія яны прадставілі. Так ўсё ж такі дойдзеце да суда ці не? Па-першае, мы павінны дачакацца адказу, якога мы павінны атрымаць ад цэнтральнай выбарчай камісіі, а ўжо потым з гэтым адказам ісці. Ну, маё меркаванне, што варта, бо тое, што... А на што вы будете скардзіцца? Вось паглядзім на адказ, а скардзіцца будзем на тое, што напішуць там ваша прапанова супярэчыць там здраваму смыслу. Ваша прапанова была разгледжаная па выніку абмеркавання, яна палічылі немэтазгодным іх уносіць. Ну і ўсё, і вот і... А мы будзем настойваць, каб яе палічылі мэтазгодным. У кожнага грамадзяніна ёсць магчымасць не пагадзіцца з тым адказам, які ім даюць дзяржаўныя органы, і ёсць магчымасць абскарджвання вось тых адказаў, які мы атрымоўваем. Таму чаму не скарыстацца той магчымасцю, якую сёння дае нам тое неідэальнае заканадаўства ў Беларусі.
Вы, я так па вашых словах зразумеў, у прынцыпе, што практычна на 100% ведалі, чым скончыцца сённяшняе пасяджэнне. На 99. Таму што трэба ж хадзіць, трэба ж прэзентаваць, трэба паказваць, што мы прыходзілі, што мы прапановы прыносілі. А у суд вы не ведаеце на 99 хаця бы адсоткаў, чым ён скончыцца? Там на 100. Тут была еще надея, что все ж таки... А хотя, так что, 99 так отбылось, все ж таки некие места вызначили, там шильды с кандидатами. В принципе, штосьці дэкаратыўнае у метадычках будзе, але працэс будзе таким же, як і быў. Слухайте, а мы-то что будем рабіць? А мы будем назіраць і фіксаваць, як і раней, і справаздачы свае пісаць будзем. Таму наша праца працягваецца, пакуль не будзе выбараў у Беларусі нормальных. Такім чынам, што ўсё ж такі так і будзе, будзем працаваць так, як было, будзем працаваць далей. Я, калі пісаў анонс да нашай сустрэчы, я даў такі загаловак, ці атрымаецца у дэмакратычнай супольнасці дамагчыся правядзення выбараў па сваіх правілах. Так што, так атрымліваецца, не атрымліваецца, выбачайце за тавталогію. Калі браць па анонсу, то атрымаецца. Пытанне калі. Што ёсць, то ёсць, то бок паглядзім. Таму што у любым выпадку, калі б не было нашай кампаніі назірання, калі б мы не рабілі гэтыя крокі, то, адпаведна, усе б нашыя дэпутаты, яны б даўно былі прызнаныя па ўсім свеце, і, як кажуць, эканамічныя інтарэсы улады, і хто там, як кажуць, сям'і і астатніх, то яны б ужо былі цалкам задаволеныя. А так вымушаны ўсё ж такі палітыкі міжнародныя глядзець, што выбары былі несапраўдныя, палата дэкаратыўная, прэзідэнт таксама выбраны невядома як, таму не зусім лезуць, як кажуць, западныя палітыкі, я б сказал, цалавацца, абнімацца да беларускай улады. І далейшыя крокі. Ўсё ж такі, ужо давайте, можа быць, ад сённяшняга пасяджэння крыху адыдзем, таму што вынік яго зразумелы. Прызначаныя выбары 17 лістапада. Што, якія крокі будуць і кампаніі права выбару, і вы, як прадстаўнікі палітычных структур, якія крокі будуць вашых палітычных структур, і, можа быць, асабістыя. Вы ўжо нам, Вольга, заяўлялі пра свой намер балатавацца ў дэпутаты. Алексей, можа, таксама зараз нам тут анансуе свае будучыя амбіцыі. Партыя кажа, трэба. Насамрэч, кампанія права выбара ўжо працуе. Зараз адбываюцца мабілізацыйныя кампаніі на акругах моцных кандыдатаў. Дзесьці прыкладна жнівень, верасень будуць адбывацца трэнінгі для назіральнікаў. На 18 акругах будзе адбывацца назіранне кампаніі права выбару, па якіх будуць справаздачы, назіранне будзе татальным, гэта будзе ўвесь час. Што тычыцца партыйных нашых планаў, то зараз ідзе фармаванне спісу ў межах правацэнтрысцкай кааліцыі. У нас будзе агульны спіс ад 3 структур. Гэта Беларуская хрысціянская дэмакратыя, Аб'яднаная грамадзянская партыя і Рух за свабоду. Але зразумела, што тут хочаш удзельнічаеш, хочаш байкатуеш. То бок, зразумелы настрой, наше стаўленне да выбарчага працэса і да таго, што адбываецца ў Беларусі, таксама ёсць, але тыя магчымасці мы скарыстаем: выступу на тэлебачанні, удзелу ў дэбатах, данесенне сваіх праграмных дакументаў, прэзентацыю тых рэформаў, якія распрацаваны дэмакратычнай супольнасцю. То бок мы у кампаніі гэтай удзельнічаем менавіта для гэтага, і паглядзім, як будуць выбары. Можа быць, гледзячы на прыклады Украіны, цікавыя нейкія ролікі. Я спадзяюся, што ў гэтым годзе мы што-небудзь цікавае пабачым і ў Беларусі, не толькі на пікетах, але і в офлайне, калі людзі будуць глядзець штосьці цікавае пра кандыдатаў. Я пастараюсь што-небудзь такое. І вам Зеленскі спакою не дае. Алексей, вы сказалі, партыя сказала трэба, значыцца, я так зразумеў, што па спісах Аб'яднанай грамадзянскай партыі вы ад правацэнтрысцкай кааліцыі будзеце
Не, Нет. тут правоцэнтрыская коаліцыя да сацыял-дэмакратаў А, ніякіх сацыял-дэмакраты, да, выбачайце. адносінаў не мее. Таму у нас стаіць зараз задача як мага больш людзей ўсё ж такі выдвінуць і для таго, каб пакарыстацца тымі магчымасцямі, што даюць на дзяржаўным узроўні. Гэта тэлебачанне, радыё, для таго, каб данесці месседж партыйны. Вось, пакуль што мы маем спіс там 65 чалавек, яшчэ ёсць час для таго, каб ён крыху змяняўся. Ну і цалкам, калі весці размову тут пра тое, што можа быць на гэтую палітычную кампанію, гэта можна весці асобны эфір, асобны стрым, асобная перадача. То бок не толькі з боку сацыял-дэмакратычнай партыі, но і, думаю, з БХД таксама. Ну, спадзяюся, што пасля наведвання пасяджэння сённяшняга цэнтральнай выбарчай камісіі у вас не адпала тое жаданне, якое было, ўсё ж такі паўдзельнічаць у выбарчай кампаніі. Алексей Сігаеў, Ольга Кавалькова, прадстаўнікі кампаніі назірання за выбарамі права выбару. Зміцер Лукашук быў сёння з вамі в эфіры. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. О 14-й гадзіне у нас у гасцях гурт Пава, а 15-й гадзіне экс-міністр абароны Рэспублікі Малдова. Слухайце, шмат цікавага будзе. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.